Заўсёды цікава назіраць за тым, як нараджаюцца жывапісныя палотны. Першыя накіды і мазкі, і вось ужо абрысы будучага твора выяўленчага мастацтва. Увесь гэты тыдзень 9 прафесійных жывапісцаў, членаў брэсцкага аддзялення Саюза мастакоў Беларусі будуць натхняцца і пісаць свае карціны на абласным пленэры ў Івацэвіцкім раёне. Тэма пленэра – спадчына. І гэтыя маляўнічыя мясціны абраны не выпадкова. Менавіта тут, у Мерачоўшчыне, калісьці нарадзіўся знакаміты грамадскі дзеяч, нацыянальны герой Беларусі, Польшчы, ЗША і ганаровы грамадзянін Францыі Тадэвуш Касцюшка. Зараз тут знаходзіцца яго музей-сядзіба. Таксама не можа не ўражваць мастакоў сваёй веліччу і прыгажосцю жамчужына беларускай архітэктуры палац Пуслоўскіх, рэканструкцыя якога, дарэчы, набліжаецца да фіналу. Пленэр – это, по сути дела, школа. Ну а художник учится где? В учебном заведении, у своих преподавателей, у друзей и у природы. Но больше всего, конечно, у природы. Потому что здесь первозданность, так сказать, цвета. Ну и для каждого художника пленэр – это состояние души. Ну, везде разбрелись, как васильки, наши художники, брестские. Каждый нашел какую-то свою любимую точку, привязанную. Вот. Ну и с этой точки хочет показать красоту этого места не только на холсте, допустим, написать для себя, но и чтобы потом люди посмотрели. Если ты закрыт в мастерской, а ты тут живая природа, вот она и открывает новые нюансы. Смотришь, там еще цвета меняются, состояние погоды меняется. Поэтому на природе очень много преимуществ. Здесь своеобразная аура, историческое настояние. Вот и домик Костюшки, вот и дворец Пусловского, да и вообще краевиды вокруг. У кожнага з мастакоў не толькі свой асабісты, непаўторны стыль і почерк, але і сваё бачанне. Таму не дзіўна, што адны і тыя ж аб'екты яны пішуць з кардынальна розных ракурсаў. Да прыкладу, мастачка Тамара Дзянісава на сваім палатне вярнулася ў мінулую эпоху, і каля палаца ў яе з'явіўся конны экіпаж. Мастак Уладзіслаў Кувко вырашыў абысці палац з іншага боку, і аб'ектам яго натхнення стала старажытная брама. Аніла Гарчанюк размясціла свой мальберт на востраве, адкуль у абрамленні зеляніны добра бачна і сядзібу, і палац. Пленэр – это работа на воздухе, это общение между художниками, это обмен опытом, это интересные эксперименты, впечатления. Ну и, конечно, это вызов для себя опять, потому что справишься с работой, будет она интересна. Это восхитительное времяпровождение, потому что мы наедине с природой, с жемчужинами белорусской архитектуры. То есть нам есть что воспеть, нам есть что сказать. Пленэр будзе доўжыцца да 12 кастрычніка. Кожны мастак за гэты час плануе напісаць некалькі карцін і эцюдаў. Частку работ удзельнікі пленэра плануюць перадаць у дар музею-сядзібе Тадэвуша Касцюшкі і палацу Пуслоўскіх, каб імі ў будучым маглі любавацца наведвальнікі гэтых мясцін. Алена Ракуць, Людмила Салдзіна, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».